Здароў, гэта чарговы дыалог Flying Fellas і ну, зроблена хоць штосьці, хаця ўсё яшчэ няшмат. Я дагэтуль пярдолюся з тым, каб бойкі гэтыя пачыналіся уласна вось з мапы. То бок, што у нас ёсць нейкі цяперашні вораг, мы націскаем кнопку, і вось мае пачацца бойка, па якой яшчэ нават не пачынаецца, хаця ўсё іншае, як бы там прынамсі, у нас хаваецца інтэрфейс, всякае такое. Таму, ну, ужо прынамсі нібыта папрасцей, да пазразумелі, што ўвогуле рабіць, як намагчыся ад гэтага чагосьці адэкватнага. І пэўна, калі было бы неяк паболей часу, тады я бы яўна ўжо нашмат болей бы зрабіў. Але вот шкада ўсё-такі жыццё падкідавае штукі. І таму спадзяюся, што ўжо прынамсі на вось такую 10-ю версію прынамсі будзе ўжо нарэшце гатовае вот гэтае сканчэнне паўтарэння бойкі. Ну і at this point нібыта і ўсё. Просто, ну, зноў жа, вось зараз праблема, што я як пачаў гэты праект, я там накідаў фічы гамнякаючы максімальна, каб всё хутка было. Цяпер даводзіцца крыху падразгрыбаць гэтае гамно дзеля таго, каб зрабіць, каб нешта працавала. Ну і плюс, да, яшчэ падкідвае крыху нязручнасцей тое, наколькі тут усё такое, ну, структурнае у тэорыі мае быць, што зараз что у нас есть мапа, что на мапе есть вораги, что у ворагу там есть свои вот эти вот колоды, и что як бы у нас атрымоўваецца на ўзроўні будзе вот это вот яшчэ, ну так вот усё раскідвацца, то бок всё структура. І вось якраз ECS, ён у гэтых вот момантах можа быць не дужа зручным з-за таго, што ўсё вельмі гарызантальнае. Хаця ўсё адно я вось яго люблю і лелею. То бок я зноў жа не сказаў бы, што мне там з ім прям нязручна, просто даводзіцца больш апрацоўваць рэчаў, каб нешта адбывалася. Там неяк ствараць уласна сваю структуру. Да, яно ў мяне тут вельмі ўсё па-дебільнаму арганізавана, я там упэўнены, што это можна было зрабіць шмат разоў лепей, але зноў жа проста каб не марнаваць на гэта час. Всё, і таму убачымся праз тыдзень. Спадзяюся, з хоць чымсьці. Бай-бай.